Вітаю, мой дарагі сябра. Глибоко вдихні і, видихаючи, отпускай усе клопоти і турботи. Наступныя колькі хвілін прысвяці толькі сабе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Яшчэ адзін спакойны, глыбокі ўдых. І павольны выдых. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі ўдых і адчуй, як паветра напаўняе цябе, разыходзіцца па ўсім тваім целе. На выдыху адпусці са свайго цела усё напружанне, усю стому. Адпусці свае думкі, няхай яны пралятаюць і не затрымліваюцца, не турбуюць цябе. Адпусці свае клопаты і турботы. Выдыхай, адпускай. Новы глыбокі ўдых. Цёплае паветра пяшчотнай хваляй запаўняе тваю галаву, выдзьмуваючы з яе усе думкі. Твая галава робіцца лёгкай, бязважкай. Мітусня ў ёй прыпыняецца. Твой розум стае спакойным і чыстым, бытое глыбокае лясное возера. А цяпло і супакаенне разліваюцца ад макаўкі па тваім твары. Расслабляюцца лоб, павекі, скулы, крылы носа. Супакаенне цёплай хваляй сцякае на твае вусны, сківіцы, падбароддзе. Твая галава цалкам расслабленая. А цёплая пяшчотная хваля сцякае ніжэй, на тваю шыю. З глыбокім удыхам твая шыя робіцца пластычнай, мяккай. З выдыхам з яе сыходзяць усе заціснутасці і напружанне. Усе нявыказаныя словы, увесь
непракрычаны боль. Твоя шыя цалкам расслабленая. Расслабленне і спакой паступова перацякаюць на твае плечы. Цёплая хваля змывае з іх увесь цяжар празмернай адказнасці. Усе клопаты і турботы. Табе стае лёгка-лёгка, быццам крылы разгарнуліся за тваёй спінай. Спускайся сваёй увагай ніжэй. Адчуй, як хваля супакаення запаўняе твае грудзі. Яна змывае з іх стому і клопаты. Твае грудзі вызваляюцца ад усіх сціскачоў, усяго напружання. Глыбокі ўдых на поўныя грудзі. На выдыху адпусці усе нявыказаныя крыўды, непражытыя хваляванні, усе страхі ды турботы. Выдыхай, адпускай. Цяпер ты дыхаеш напоўніцу, лёгка і вольна. А хваля цяпла і супакаення ахінае тваю спіну. Расцякаецца па ёй, змываючы напружанне і стому. Табе хораша і ўтульна. Бяспечна і спакойна. Пяшчотная хваля разыходзіцца ад тваіх грудзей па ўсім целе. Адчуй, як яна сцякае па тваіх руках, ад плячэй да кончыкаў пальцаў, забіраючы з сабой напружанне і стому. Твае рукі стаюць лёгкімі, бязважкімі. Яны цалкам расслабленыя. А супакаенне ад самага сэрца разыходзіцца далей. Яно спускаецца да твайго жывата. Удых, і твой жывот напаўняецца цёплым паветрам. Яно выціскае ўсё напружанне, усе заціскачы. Табе стае лёгка-лёгка. Усе вантробы супакойваюцца,
наполняются светлом и теплом. З наступним удихом перемісти свою увагу на поясницю. Адчуй, як хваля тепла і пяшчоти затапляє яе. На видиху адтуль сыходзіць усё напружанне. Твоя поясница расслабляется. Цяпер твоя спина цалкам расслабленая. Яшчэ один глыбокі ўдых. Цяпло і супакаенне ахінаюць твае сцёгны, змываючы ўвесь сорам і пачуццё віны, усю стому і напружанне. Адчуй, як лёгка, утульна і спакойна зараз тваім сцёгнам. Хваля цяпла рушыць далей. Яна сцякае па тваіх лытках да самых стопаў. За ёй па тваіх нагах разыходзяцца лёгкасць і расслабленне. Уся стома, усё напружанне сыходзяць. Твае ногі стаюць лёгкімі, бязважкімі. Зараз яны цалкам расслабленыя. Адчуй, што ўсё тваё цела ахутана супакаеннем, быццам лёгкай утульнай коўдрай. Ты быццам лунаеш паміж небам і зямлёй. Табе хораша і спакойна. Бяспечна і утульна. Твоё цела цалкам расслабленае. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У мужчын гэта сонечнае спляценне. У жанчын низ жывата. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіхоткую, цёплую жарынку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме. Рытме твайго сэрца. Вазьмі на далоні і уважліва разгледзь сваю жарынку.
якой яна формы, якога колеру, якога памеру. І адпусці сваю жарынку. Няхай злятае вогненнай птушкай з тваіх далоней, ды ляціць наперад, асвятляючы табе шлях. Адчуй пад сваімі нагамі цёплы пясок альбо пяшчотную прахалоду травы. Адчуй на сваім твары лёгкія і ласкавыя дотыкі ветру і сонечных промняў. Удыхні на поўныя грудзі водар родных кветак. Перад табой пакаты ўзгорак, а на яго вяршыні стаіць хатка. Падымайся па даўно знаёмай сцяжынцы і праходзь на двор. Агледзься ўважліва, ці ўсё тут табе падабаецца, ці ўсё на належным месцы, ці не карціць табе штосьці памяняць, прыбраць, дадаць. Агледзеўшы падворак, заходзь у хату. Каля самых дзвярэй ты бачыш венік. Які ён? Гэта пышны, зялёны, новы венік альбо стары, змецены дзяркач. Бяры яго ў рукі. Адчуй вагу свайго веніка і цяпло, што сыходзіць ад яго пруткоў. А зараз вымятай усё смецце, усё непатрэбнае са сваёй хаты. Са свайго жыцця. Прайдзіся па-гаспадарску па ўсіх пакоях. Прыбяры і расстаў усе рэчы так, як хочацца табе. Вымеце смецце з кожнага куточка. Няхай у тваёй хатцы запануе чысціня і поўны парадак. Няхай чысціня і парадак запануюць у тваім жыцці. Агледзься зноў. Як табе зараз? Ці ўсё даспадобы? Калі нешта муляе, смела выкідай гэта. Калі хочацца нешта змяніць, дазволь сабе любыя перамены. Ты
можаш усё. Кожны раз, як адчуеш, што тваё жыццё засмецілася эмацыйным брудам, негатыўнымі думкамі, плёткамі, асуджэннем, крыўдамі, зайздрасцю, бяры ў рукі свой венік і вымятай усё гэта. А зараз зрабі глыбокі ўдых. Адчуй усё сваё цела ў прасторы і часе. Пацягніся, распраў кожную цягліцу, выпрастай кожную костку. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, мой дарагі сябра!